Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я іх вядоўца Наста Пішанькова. У ліцэі БНТУ надзвычайнае здарэнне. 7 вучняў адтуль трапілі ў дзіцячую інфекцыйную лякарню. Прычына шпіталізацыі падлеткаў не паведамляецца, як і агульная колькасць хворых. Стан дзяцей, які застаюцца на лячэнні ў дзіцячай інфекцыйнай больніцы, стабільны. Частка падлеткаў з меншымі скаргамі застаецца на амбулаторным лячэнні ў дома. У ведомстве адзначаюць, што цяпер санітарная служба праводзіць правяранне па факце здарэння. Палізняволенаму Рыгору Кастусёву зрабілі аперацыю. Пра гэта паведаміў ягоны зять Дмітрый Антончык на сваёй старонцы ў Фейсбуку. 25 сакавіка Рыгору Кастусёву зрабілі аперацыю. Вывелі катэтар з мачавога пузыра і адразу з аперацыйнага стала адправілі ў камеру. Старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва прысудзілі да 10 гадоў калоніі ў справе аб захопе ўлады. У зняволенні ў палітыка выявілі анкалагічную хваробу. У Віцебску цягам дня праходзіць тактычна-спецыяльнае вучэнне з удзелам сілавых ведомстваў і дзяржаўных органаў. Жыхароў гораду заклікалі захоўваць спакой і выконваць загады міліцыі. Паводле Віцебскага аблвыканкаму у сувязі з вучэннямі ў горадзе могуць увесці абмежаванне руху транспартных сродкаў. Адзначаецца, што сцэнар мерапрыемства прадугледжвае выкарыстанне вайсковай і спецыяльнай тэхнікі. Вучэнні працягнуцца да 12 гадзіны ночы. Сілавікі затрымалі назіральніку за судамі. Паводле прапагандыстаў яны хадзілі на паседжанні і паведамлялі іх вынікі праваабарончаму цэнтру «Вясна». Сюжэт аб затрыманнях за спрыянне дзейнасці «Вясны» паказалі на праўладным тэлеканале ОНТ. Паводле прапагандысту аперацыю на тэрыторыі Берасцейскай вобласці праводзіў спецатрад «Шторм». Затрыманымі, сярод якіх Александр Вайцешык з Баранавічаў, Алесь Раманович з Пінску і Віталь Чопік з Берасця правялі інтэрв'ю, у якіх намагаліся прымусіць мужчыну прызнаць «Вясну» экстрэмісцкай арганізацыяй. Напрыканцы сюжэту прапагандыст заявіў, што ўсіх затрыманых чакае суд. Данон сыходзіць з Беларусі. Французская кампанія падала на ліквідацыю сваёй беларускай дачкі Данон Бел у сакавіку, паведамляе выданне «План Б». Больш за 15 гадоў Данон прадаваў Беларусі малочныя прадукты такіх вядомых марак, як Актывія, Данісіма, Актымель ды іншыя. У 2021 кампанія страціла завод у Пружанах. Яго далучылі да пружанскага малочнага камбінату, а затым уключылі ў склад аграпрамысловага холдынгу кіраўніцтва справамі прэзідэнта. А ў 2022 годзе французу вымусілі прадаць завод Данон у Шклові. Цяпер гэта Мілкстрейт, які адпраўляе прадукцыю на расійскі рынок. 4 асобы загінулі ў выніку атакі дрону на Харкаў. 3 з іх ратавальнікі, якія прыехалі на месца здарэння. Паводле мэра Харкава Ігора Тэрэхава беспілотнікі трапілі ў жылыя будынкі. Першы ўдар прыйшоўся на 14-павярховы дом. Дрон разбурыў некалькі кватэраў, а таксама пашкодзіў вонкавую сцяну будынку. Падчас другога ўдару ў іншым раёне гораду загінулі ратавальнікі і атрымала раненне медсестра, якая прыбыла на месца здарэння з брыгадаю хуткай дапамогі. Усяго ў выніку 2 атак пацярпелі каля 12 чалавек. З траўмамі рознай ступені цяжкасці іх шпіталізавалі. На Тайвані працягваюцца пошукава-выратавальныя працы. Наймацнейшы за апошнія 25 гадоў землятрус забраў жыцці прынамсі 9 чалавек. Колькасць пацярпелых узрасла да больш як 1000 асобаў. Землятрус магнітудою 7,4 адбыўся ў маланаселенай усходняй акрузе Тайваню Хуалянь. У выніку прыроднай катастрофы абрынуліся 26 будынкаў. Калі будынак школы пачаў трэсціся, ніхто не ўспрыняў гэтага сур'ёзна. Але ўрэшце мы адчулі, што нешта не так, бо школа трэслася ўсё даўжэй і даўжэй. А яшчэ мы пачулі крыкі дзяцей. Гэта працягвалася каля хвіліны, і ўсе дзеці былі ў жаху. Пад заваламі застаюцца больш за 70 чалавек. Яшчэ 42 тайваньцы зніклі без вестак. Яшчэ адзін беларус у НХЛ, 19-гадовы хакеіст Ягор Сідораў падпісаў кантракт з клубам Анейгем Дакс. Раней у гэтай камандзе гулялі беларусы Руслан Салей і Віталь Козель. Дамова Сідорава з клубам пачне дзеяць з наступнага сезону. У Салігорску ўратавалі катам, што захрас пад насценную плітою крамы. Мясцовыя жыхары не змаглі прайсці міма і правялі цэлую аперацыю для вызвалення жывёліны. Попробуйте вытянуть. Я не хочу. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна.
Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.